У Віцебску жывуць і працуюць высокапрафесійныя лекары. Кажу гэта не толькі як віцеблянін, але як чалавек, які даволі доўга, больш як 2 дзесяцігоддзі пражыў і ў Злучаных Штатах Амерыкі, і ў Еўропе, і ввогуле можа параўнаць. Але што можа быць яшчэ важней, там жывуць, пераважна, сумленныя лекары. І вось 16 з іх запісалі відэазварот і выказаліся ў ім супраць парушэння правоў чалавека за праўдзівую інфармацыю пра каранавірус. Гэта вельмі не спадабалася ўладам і персанальна пракурору Віцебска Юрыю Рамановскаму. І вось гаспадар Рамановскі выклікаў кожнага з гэтых 16 і пракуратура вынесла ім папярэджанне. Фактычна папярэджанне за грамадзянскую пазіцыю. Пракурор абвінаваціў медыкаў, я працытую, у дыскрэдытацыі краіны і яе органаў улады у фармаванні негатыўнага стаўлення да грамадска-палітычнай сітуацыі ў краіне і пагражае за гэта крымінальнай справай. Калі гаварыць пра дыскрэдытацыю краіны, дык для гістарычнай справядлівасці трэба нагадаць, што пачаў гэтую дыскрэдытацыю Беларусі ніхто іншы, як тады яшчэ дэпутат Александр Лукашенко, які з 92-го года выступаў актыўна супраць існавання Беларусі як незалежнай краіны. Я сам тады быў дэпутатам Верховнага Савета ад Віцебска, я ўваходзіў у фракцыю Беларускай народнай фронта, мы апаніравалі Лукашенку, пакуль не пабачылі, што гэта абсалютна бессэнсоўна, і ў 93-м годзе мы падпісалі зварот, у якім запатрабавалі ліквідацыі дэпутацкіх паўнамоцтваў Лукашэнкі. Лагічна, так? Калі чалавек выступае супраць дзяржавы, супраць існавання дзяржавы як такой, што ён робіць у парламенце? Я скажу больш, такому чалавеку няма чаго рабіць і на пасадзе прэзідэнта. Дык вось, далей піша таварыш пракурор, выяўлена, што змест відэароліка па сваім характары адлюстроўвае, увага, негатыўную ацэнку прымаемых дзяржаўнымі структурамі Рэспублікі Беларусь рашэнняў. Ці разумее пракурор Рамановскі, што ён напісаў? Што фактычна гэтым самым спадар пракурор пацвярджае рэпрэсіўны характар усталяванага Лукашэнкам рэжыму. Што крымінальнага пракурор знайшоў у тым, што людзі негатыўна ацэньваюць нейкія рашэнні дзяржаўных структураў. Я спадзяюся, што калі пракурор глядзіць гэты ролік, ён робіць гэта не нанач, бо, магчыма, я яго зараз вельмі і вельмі напалохаю. Што артыкул 37 Канстытуцыі, вось яна ў мяне ў руках, гэта першы варыянт 94-го года, які мы прымалі, у новым варыянце гэты артыкул 37 застаўся ў той самай фармулёўкі. Вот я працытую. Не палохайцеся, таварыш Рамановскі, не палохайцеся. Грамадзяне Рэспублікі Беларусь маюць права удзельнічаць у вырашэнні дзяржаўных спраў. Уяўляеце? Яны маюць права удзельнічаць у вырашэнні дзяржаўных спраў. Калі вы мне не верыце, зайдзіце вось на рагу уліцы Леніна і Замкавай, ёсць кніжны магазин, дай бог памяці, як он называецца, здаецца, «Глобус». Так, вот яшчэ ў чэрвені я там уласнымі вачыма бачыў Канстытуцыю. Ведаеце, часам пракурору, да і ввогуле любому грамадзяніну, тым больш пракурору, бывае карысна пазнаёміцца з тэкстам Канстытуцыі. А вось яшчэ адна цудоўная фраза ў пракурорскім папярэджанні. У часе відэазвароту выкарыстоўваліся сімвалы, якія не з'яўляюцца сімвалямі Рэспублікі Беларусь. Што такое сімвалы Рэспублікі Беларусь? Няма такога юрыдычнага паняцця. Вось што заўгодна, знак фірмы Адзідас, ці клуба Батэ, ці там абутковай фірмы Марка, я не ведаю, чаго яшчэ, гэта не сімвалы Рэспублікі Беларусь. Ёсць паняцце дзяржаўныя сімвалы Рэспублікі Беларусь. Дык вось, дзяржаўныя сімвалы Рэспублікі Беларусь лічыцца, што былі змененыя ў выніку рэферэндума 95-го года.
Толькі адбываўся гэты рэферэндум з парушэннямі Канстытуцыі і закона праз збіццё 19 дэпутатаў парламента, у ліку якіх быў і ваш пакорны слуга. І потым былы член Канстытуцыйнага суда, доктар юрыдычных навук, прафесор Пастухоў сказаў, што ўжо сам факт збіцця парламентарыяў падчас прыняцця рашэння, а рашэнне разглядалася 2 дні, робіць вынікі такога рэферэндуму юрыдычна нікчэмнымі. Ну, а як у катэгорыях крымінальнага кодексу кваліфікуецца збіццё дзяржаўных дзеячоў, прычым са зброяй, а там было больш за 100 аўтаматчыкаў, гэта, між іншым, пацвердзіў следчы па асабліва важных справах генпракуратуры Брольшс. Дык вось, гэта кваліфікуецца як тэрарыстычны акт, пакаранне не мае тэрміну даўніны і пакаранне да смяротнага, да пажыццёвага зняволення альбо, так? Таму дэ юрэ сімвалы гэтыя бел-чырвоны, белы сцяг і пагоня з'яўляюцца дзяржаўнымі. Ну, увогуле, нават па лукашэнкаўскіх законах, калі можна ўжыць гэты тэрмін закон і Лукашенко, калі можна гэтай паняцце спалучыць, бел-чырвона-белы сцяг ніякім законам не забаронены, а пагоня унесеная ў рэестр гісторыка-культурных каштоўнасцяў. Я, конечно, жадаю прокурору Романовскому добрага здароўя. Ну, але все мы ходзім под Богом, все можа здарыцца, все мы можем захварэць, дык вось, калі не дай Бог, спадар Романовскі захварэе, я хочу ему даць спіс медыкаў віцебскіх, да якіх ён можа смела звяртацца. Гэта тыя самыя медыкі, якія запісалі відэазварот. Я іх зачытаю яшчэ і таму, што это не будуць пафасныя словы, гэта сапраўды па цяперашніх умовах беларускіх. Это рэальныя героі. Гэта Дмітрый Кімцоў, Яніна Прохарова, Алла Бакшыс, Ганна Іванова, Александр Фесюноў, Ростислав Савіцкі, Віктор Вараняев, Анастасія Александрович, Кацярына Марэцкая, Алена Мартова, Алексей Тананенко, Вольга Сварцевич, Анатоль Осипенко, Ганна Гайдаш, Артем Янковский и Сергей Кичикин. Вось да іх, спадар Романовскі, вы можете смело звяртацца. Яны, можа быць, вам скажуць і непрыемную правду, але правду. У медыцыне гэта важна. А вось да лекараў, якія, як і вы, кіруюцца толькі указаннямі Лукашэнкі, звяртацца не раю, бо, не дай Бог, захварэеце на каранавірус, і яны пачнуць вас лячыць так, як раіць Лукашенка, трактарамі і сырам.